Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры, чарговы мой жаданы госць і чарговая цытата. Была і ў нас пасляваенных радасць. І шчасце было, бо шчасце – гэта само дзяцінства. Яно бывае толькі раз у жыцці кожнага чалавека, у розныя часіны, нават у галечу, холад і голад, па-свойму вясёлае, непаўторнае, поўнае сваёй рамантыкі і чароўнасці. Я ўдзячны памяці, што гэта ўсё збярог, і сэрцу, што ўспаміны сагравала. Вось піша ў прадмове да аповесці «Босая кавалерія» мой сённяшні госць, пісьменнік, лаўрэат многіх літаратурных прэмій Мікола Чарняўскі. Вітаю, Мікалай Мікалаевич. Дзень добры. Мікола Чарняўскі, паэт, празаік, публіцыст. Нарадзіўся ў вёсцы Буда-Люшаўская Буда-Кашалёўскага раёна на Гомельшчыне ў сялянскай сям'і. У 1960 годзе паступіў на вячэрняе аддзяленне філалагічнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта імя Леніна і скончыў яго ў 1966. Працаваў рэдактарам беларускага радыё, часопісаў «Бярозка» і «Вясёлка». У 1972 годзе стаў членам Саюза пісьменнікаў СССР. Першы верш Міколы Чарняўскага «Васілёк» быў надрукаваны ў 1958 годзе ў газеце «Піянер Беларусі». З таго часу выдаў дзесяткі кніг паэзіі для дзяцей, аповесці, зборнікі вершаў успамінаў. Аўтар тэксту многіх песень і кантат. Лаўрэат літаратурных прэмій імя Янкі Маўра, Васіля Віткі, Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі, прэміі «Залаты Купідон» і іншых. Мікалай Мікалаевич, ну вось мы з вами даўно знаёмы, сустракаліся не раз. І самае галоўнае яшчэ, што ў розныя часы, але працавалі разам на беларускім радыё і на радыё Беларусь. Ну і перш чым будзем гаварыць пра літаратуру, пра тыя творы, пра якія сёння хочацца пагаварыць, я хацеў бы вось гэтую каштоўную кніжку ўзяць у рукі. Вот яна такая ўжо кніжка вытрымала час гэты. Гэта 1959 год і надпіс «Дарагому любому Міколу ад шчырага сэрца жадаю шмат вясёлых, пацешных, мілых дзіцячых вершаў, казак, у якіх ты спец і неабыякі твой сябар Рыгор Барадулін». Вот гэта вельмі каштоўная кніжка, і я чаму з яе пачаў, так сказаць, гаворку, таму што вот гэтая кніжка, якая выйшла увогуле ў 2019 годзе, гэта кніжка якраз прысвечана успамінам, прысвечана тым сустрэчам са слаўнымі пісьменнікамі, з якімі вы сустракаліся. Сапраўды, ёсць у кожнага пісьменніка, і ён заўсёды імкнецца, каб сваю нейкую напісаць галоўную кнігу свайго жыцця і жыцця тых людзей, сярод якіх ён жыў. Я в асноўным то пісаў вершы, і хацелася б вот у гэтай кніжцы якраз расказаць пра тых людзей, з якімі давялося сустракацца, хто, відаць, паспрыяў таму, што ў мяне з'явілася тых кніг, што ў мяне іх больш за паўсотні, самых розных, і вершы, і проза. Але, відаць, гэта ўсяго не было б, каб не было тых людзей, з якімі мяне звёў лёс. І я вельмі рады, што ў свой час мне не пашанцавала паступіць у універсітэце на стацыянар. Я паступіў на вячэрні, але трэба было потым шукаць працу, тут уладковацца. Для мяне это было неспадзявана. Знайшліся добрыя людзі ў рэдакцыі газеты «Піянер Беларусі», якія мяне прытулілі, далі нейкую там паўстаўкі, каб я нават залічылі ў штат. І я там працаваў. Назвалі «Калабок». І далі мянушку «Калабок». Чаму, я не ведаю. Хаця, так сказаць, я на той час быў не такі, як цяпер. Ну вось, дарэчы, Мікола Мікалаевич, вось кніжкі, падораныя вам Геннадзем Бураўкінам, Хведорам Чэрням і, канешне, вот Анатоль Сербантович. Гэта таксама каштоўныя, яны з цёплымі, таксама вельмі такімі хорошымі надпісамі. Ну, канешне, таму што якраз тады была такая вот, я не ведаю, у нас вот той самы год, 60, паступалі многія, якія са мной, вот Мікола Маляўка, Анатоль Сербантович, Михаил Зарэмба,
Геннадий Дмитрів, люди, які, так сказати, вже зробили перші кроки, і ми всі опинилися в такому сародзі, а тут ще і при червоній зміні працювало літоб'єднання, і в цьому літоб'єднанні до нас, як кажуть, тепер тусувалися, гуртувалися, те ж саме Григор Бородулін, Геннадій Буравкін, Янка Щепаков. Ми от всі вдячні якраз цьому поколенню наших поетів в основному, які пройшли, побачили війну дітьми, а ми народилися в війну. І от така ніяка була у нас переємність. Ми один одного розуміли. І ми навіть не називали там по батьку. От я не заікнувся, Бородуліна Григор Іванович, сказав він, каже, ну ти я ще й передо мною шапку скинь. Саме. Я Григор. До речі, я хочу сказати, що якраз ви много гадоў вели програму для дзяцей, для тих, хто починає свої поетичні спроби. І у вас много вучняў, які пройшли от праз ваші руки, як кажуть. Мне вот нейка так само, нейка ёсць такая внутренняя вот такая года, такі, што сапраўды праз мае руки прайшлі сотні. Ось в этой праграме па радыё, якую вёў я 29 гадоў, першай сцяжынкі, само сабой там много прайшло. Потым у Бярозцы працуючы, таксама ўсе вот сённяшнія многія паэты, этой прозаики, вот они лауреаты, ведущие теперь и той же Олесь Бадак, и Владимир Мозго, и Владимир Ягодзик, Сергей Чигринцем. Я назвал бы их десятки, два-три, які вот члены Союза, якими я вот перші радочки я друкував вот их у Бярозці. Ось. І потім я ж вот 28 годов веду літературне об'єднання Купалінки. Школьники Мінського району гуртуються вот этим літературне об'єднання, яке об'єднує літературні гуртки Мінського району. Одні прислуховуються, другі ні. Хто не хоче прислуховуватися, не хутко відсіюються, другі, так сказати. І так само радуюся, коли вони, які так само в їх такі є поспіхи і друкуються, все, я їм так само сприяю, підказую. Миколай Миколаевич, не могу не поговорить про ваши дзіцячыя вершы, про ваши дзіцячыя творы. Колькі кніжак для дзяцей выйшла? Ну, для дзяцей выйшла недзе 40 уже ёсць. 40 уже ну, ёсць. А так, калі ўсіх недзе, ну, под 55, может, так набираецца вот з этими, вот с усё этими моими гэтымі вот новыми книжками. Ну вось вы пішаце адну з казак, вы пачынаеце такім чынам. Як часцей за ўсё пачынаюцца казкі. Правільна, жылі-былі, жыў-быў. Я таксама хочу пачаць сваю прадмову, это я вас цытую. На крышку казачны лад. Недалёка і не блізка, а ў лясной прыгожай старонцы Беларусь жывуць ды падрастаюць два дапытлівыя, здатныя на выдумку і гулі, навучаныя цудам камп'ютарных сакрэтаў чалавекі. Вось гэта з якой кніжкі? Колькі ў Сонейка сяброў, вот, я там многія тыя творы і празаічныя такія гумарынкі і вершы, якія пісаў пра сваю унучку і унука. Вот они теперь дорослые, так сказать, внучка уже учится на третьем курсе, и внук уже и в армии служил, все. Но когда были малые, и вот я их слухав, как они говорят, разважают, думают, и я их вот записываю, и целая вот малая книжка створилась. Я памятаю, як мы з вами не так давно говорили про тое, што сённяшнія дзеці, можа быць, менш чытаюць, менш слухаюць казкі, у іх гаджеты, у іх камп'ютары, у іх вот на тэлефонах розныя гульні. Вот як да іх сэрца вот сёння дастукацца, як ім адчуць вот тое, што дзядуля Мікола ім піша і расказвае. Сапраўды, Наум Яковлевич, цяпер такая вот тенденция, вот проблема, вот этой самой все это гаджеты, эти мобильники. Вот я сам гляджу, еду вот у троллейбусе, везут дитя с дитячего сада, там бабули, те, кто, ему там 2-3 года, и я сидит все только вот все это буль, там натискается. Я читать не умею. Не умею, а тут уже это все. И некое такое вот, и они все думают, что все знойдут в интернете.
Шкода, что так стало, что вот мы росли на книгах, мы выховывались на книгах, мы так читали все, старались, вот я кажу, в этой мы книжечки, ты всякие, помню, студенты на поштні копейки купляли, але все были в курсе, читали саме. Ну, онучка ваша ведае ваши верши? Мае то даводзілася, ім трэба часа ведаць, таму што ім даводзілася на памяць іх вучыць у школьных праграмах. Як я помню, в школе вучыўся, мы вельмі много вучылі вершаў на памяць. Я вот по сённяшні дзень помню, што мы ў трэцім, якія вершы чыталі, я вот і магу на этом расказаць. Ведаю, чым буквар закрываўся, якім вершам. Адзін он там быў. Вось. А цяпер я думаю, што вот, по-моему, можа быць, настаўнікам у школе трэба часцей дзецям даваць, каб яны вучылі на памяць вершы. Няхай там з дзесятка адзін застанецца, але таксама вот это, як кажуць, на всякі ўпадак жыцця, каб яго было, каб ён мог вот этой вершы выкарыстаць. І яшчэ, каб яны чыталі, я таксама вот і ўнучку сваю, яна як была ў малодшых класах, дык яна, по-моему, больш чытала. А потым, як яны вже старэйшыя становяцца, яны спадзяюцца вот на это ўсё. Я кажу, ты чытай, будзеш вельмі добра пісаць. Калі ты читаеш кніжку, ты ж бачиш там, дзе коска стаіць, як это слово гучыць, дзе яка літера та сама. Ось. І ты вот будеш, що будеш уже бачыць, калі ты вот нешта читал, у цябе памяць застаецца. Часам вот это на мне покажа, что там это перапіску. Так я дзіўлюся, якія ўсе это непісьменныя, яны не ведаюць там, дзе это паставіць знак, усё это адным, нават не раздзяляюць словы. Вот, потому что многие... Компьютерной такой мовой. Компьютерная мова самая, и лічаць, что это может быть нормально. Мы приступим до нашей апытанкі традыцыйнай, якую мы вось прапаноўваем кожнаму, хто прыходзіць до нас на праграму. Працягніце, калі ласка, фразу «Беларусь гэта». Беларусь – гэта краіна, і я зноў жа прыгадаю, паэтычна сказаў Владимир Караткевич, «Пад белымі крыламі», сапраўды гэта хоць бы трошки ўжо збітае, але яно, як кажуць, такім стала сімвалам Беларусі. Ну і вось на ваш погляд, якія, ну скажем, 3 месцы, якія варта наведаць кожнаму беларусу? Я думаю, у першую чаргу трэба часцей бываць, як сказаў Рыгор Барадулін, дома. Трэба дома бываць часцей. Трэба дома бываць часцей. Ну, конечно, хто жыве па-за межамі Мінска, варта паглядзець, як Мінск выглядае сам. Я рады, што мне давялося некалькі разоў пабываць у Полацку. Ну, вось вы казачнік, таму уявіце сабе вось у казцы, што у вас ёсць магчымасць пагаварыць з кім-небудзь з гістарычных асоб. З кім бы вы хацелі пагаварыць? Мне б хацелася пагаварыць з Янкам Купалам. Чытаючы ўспаміны пра яго, это такі чалавек быў, да якога таксама сапраўды ўсе вот літаратары, паэты, маладыя хінуліся, для якіх ён быў як бацька. І, можа быць, сустрэцца, пагаварыць, па-першае, каб даведацца, што з ім здарылася ў той чэрвень 1942 года. Можа б, ён адкрыў эту таямніцу, і яна б перастала так вот людзей хваляваць па сённяшні дзень. Што вы зараз чытаеце, каго б з беларускіх аўтараў вы раілі пачытаць нашым тэлегледачам? Я цяпер чытаю роман Владимира Гниломёдова «Правда жыве пасярэдзіне». Я думаю, это абавязкова трэба пачытаць. Ну, само собой, яго землякам, там, пра каго это ўсё. Я цяпер чытаю яго, по-моему, это ўжо 6-й роман «Правда жыве пасярэдзіне». Вот яна неяк так, нібыта на сёння напісаў. Ну, вось і апошняе такое пытанне, нашай апытанкі, што для вас родная мова? Для мяне гэта, як сказаў Ядвін Ша, родная мова – гэта кроў народа, і пакуль жыве яна, будзе жыць народ сама. Ну, а я частинка гэтага народа, значыць, гэта таксама яна ў мяне ў крыві. Ну, дзякуй вялікі, жадаю вам плёну, поспехаў і здароўя. А я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім госцем маёй праграмы быў паэт, празаік Мікола Чарняўскі. Усяго найлепшага, сустрэнемся праз тыдзень.